Я вручаў даверчыя лісты колькі 6-7 разоў як пасол, як прадстаўнік пры двух міжнародных арганізацыях, пры ЮНЕСКО і пры сусветнай турыстычнай арганізацыі. І падпісваў некалькі пагадненняў. У сваім жыцці я шмат падпісаў міжурадавых пагадненняў, шматбаковых пагадненняў, і тым ліку пагаднення аб усталяванні дыпламатычных адносінаў. Калі я з'язджаў амбасадарам у Францыю, зразумела, што ў Францыі такая краіна, якая знаходзіцца як бы побач, гэта невялічкая, але такая з гонарам княства Монако. Ну і ніхто ніколі не займаўся Монако, але з іншага боку там шмат алігархаў, там шмат фінансаў, там банкаўскія інстытуты. І я спытаўся у Мясніковіча, у прэм'ер-міністра, ці ён не будзе супраць таго, каб ініцыяваць маё акрэдытаванне як паслом у Монако. Мне сказаў, да, нормально, эканоміка, давайте паглядзім, што там будзе. Спытаўся ў Макея пакойнага, ці вы не супраць таго, чтоб я... Да, не супраць. Прыехаў я ў Парыж, і аказваецца, што паміж Беларусю і Монако не было дыпламатычных адносінаў. І я пачаў ініцыяваць падпісанне пагаднення аб усталяванні дыпламатычных адносінаў паміж Беларусю і княства Монако. І гэта доўжылася 2 гады. Монако не хацела падпісваць з Беларусю дыпламатычныя адносіны, бо яна крытычна ставілася да парушэння правоў чалавека ў Беларусі. Хаця яны такі все-таки больш лаяльныя, але ўсё ж такі гэта было перашкодай. Мне прыходзілася ўключаць лоббінг з розных краінаў. Нават скажу шчыра, што мне дапамог Казахстан. Казахстан пралабаваў мне сустрэчу з намеснікам. У них там няма нават міністра замежных спраў, іх там саветнік князя па міжнародным адносінам. Я з намеснікам гэтага саветніка і шэфам пратакола сустрэўся. Яны доўга мяне распытвалі пра сітуацыю ў Беларусі. Ну тады ўжо все ж таки было такое пацяпленне адносінаў, было што сказаць. І ў канцы канцоў удалося. І мы з паслом Монако у Парыжы, у пасольстве Беларусі падпісалі пагадненне аб усталяванні дыпламатычных адносінаў. Цікава было, што нашы пасольствы былі суседзі. Сізьем арандисман, это 16-я акруга Парыжа, самая багатая, буржуазная. У нас вельмі прыгожы будынак, купляла яго Ніна Мазай, Ніна Мікалаўна Мазай. Пакойна ўжо яна была віцэ-прэм'еркай яшчэ ўрада БССР, і пазней яна была прызначана ў Парыж, яшчэ як прадстаўніца БССР пры ЮНЕСКО. У нас былі місіі БССР за мяжой, не толькі як Рэспублікі Беларусь. Вось, мы падпісалі это пагадненне. Ну што ж, трэба ўручаць даверчыя лісты. Князь Монако, прыгожая цырымонія. Прыязджаю я у Монако. Гатэлі толькі 4 вызначаюцца, у якіх ты можаш рассяліцца. Гэта пратакол указвае, кажуць, што ён належыць сям'і. Да гатэля прыязджае лімузін, 2 лімузіна, такіх вялікіх чорных лімузіна, афіцэры, матацыклісты. Ну і ты стартуеш уже на палац Монако, перакрываюцца ўсе вуліцы, і мы едзем у картэжы з перакрытымі вуліцамі. Колькі там гэтага Монако, там кіламетр праехаць, але вуліцы перакрыты, ну зразумела, гонар, ты ж пасол. Уязджаеш да гэтага палаца, людзі бачаць, што это ж амбасадар едзе у эскорце, все махаюць там рукой. Ну і пад'язджаем да параднага ўвахода ў палац Монако. Ну і пазней табе паказваюць, і ты ідзеш у палац, і трэба падняцца на другі паверх. Ты падымаешся на другі паверх, і тебе кажуць, што заля урачыстасцю, не такая ўжо вялікая, але прыгожая заля, там будзе стаяць князь, прэм'ер-міністр і міністр замежных спраў. Это государственный министр и советник министра, у них так правильно называется. Я ўваходжу ў гэтую залю, і мне кажется, калі вы будете у гэтай зале, вы павінны стаць насупраць князя, там будзе такая рысачка ці кропачка ў цэнтры, і сказаць тое, што павінны сказаць, з даверчымі лістамі, і ўручыць даверчыя лісты. Уваходжу я ў гэты пакой, бачу князь, бачу, што 2 хлопцы стаяць побач, ну, зразумела, прэм'ер-міністр, міністр замежных спраў. Ну і разумею, што мне пратакол сказаў, што трэба знайсці гэтую кропачку ці рысачку. Я ўваходжу, стаіць князь, ну і апускаю галаву і гляжу на гэтую падлогу. А где ж гэта халера, гэтая рысачка, да? Я шукаю, іду, значит так, іду, шукаю рысачку. О, вось яна, стаў так, да? Ну і зразумела, вы бачыце, як я іду, да? Разумееце, як я іду, да? Іду, стаў так. Трымаю даверчыя лісты, а сказаць трэба толькі па-французску. Я вывучыў, зразумела, ну, я разумею французскую мову, можа, не магу так добра размаўляць, але
адразу гляжу ў вочы князя і разумею, я все забыўся. По-англійску я сказаць не змагу, бо я так доўга шукаў гэтую рысачку, што мне ўзялі нейкія нервы, хаця это уже які раз я ўручаў даверчыя лісты. Я ж зараз узгадаю. C'est un grand honneur, votre Altesse, c'est un grand honneur pour moi à présenter à vous mon lettre de créance en qualité d'ambassadeur de Беларуси en принципalité de Monaco. Ну, я все-таки праз хвіліну, мне здавалося, що це була хвілінная пауза, це, може, була секунда ці дві. Я кажу гэтае слово, падыходжу до князя, ён усміхаецца, я даю ему даверчыя лісты. Вы заўважылі, што я рабіў, калі я шукаў рысу? Ну, на сённяшні дзень зразумела, што не прынята манархам кланяцца. Ну, все ж таки это такое. Ну, прынята, здесь не прынята. Фактычна, яны стварылі такую цырымонію, я пазней зразумеў, каб ты пакланіўся яму, калі ты ідзеш. Тебе не сказаў пратакол, што трэба кланяцца, а ты сам быў вымушаны кланяцца. Бо трэба было акуляры надзець, каб знайсці гэтую рысушку. Ну і пазней ідзе размова сам-насам. Ну і шэф пратакола кажа, ведаеце, калі у другой уже зале, калі вы закончыце гэтую, каб скончыць гэтую размову, я заходжу ў пакой, стаю каля дзвярэй, так прынята ў пратакола, ён стаіць каля дзвярэй, і зразумела, што я павінен скончыць размову, падзякаваць князю і выйсці. Ну, я ж актыўны чалавек, мне там 4 пытанні трэба абмеркаваць, там эканоміка, што там інвестыцыі, бізнес-форум, там пагадненне ў сферы культуры, гэтак далей. Я князю адразу так, 1, 2, 3, 4 пытання. Усё сказал. Сяжу, гляжу, а шеф протокола не заходзіць. І я разумею, што мне уже казаць няма чаго. Таму калі-нікалі не трэба спяшацца, разумееце. Ну, такая пауза, хаця князь перахапіў уже ініцыятыву і пачаў са мной размаўляць. Ну, а пазней яму падарыў кнігу пра Нясвіж. Нясвіжскі палац. Ну, для мяне вялікі гонар, што я меў дачыненне ў рэстаўрацыі гэтага аб'екта, адкрываць яго. Гэта было шмат высілкаў, шмат, конечно, і крытыкі, і праблемаў, але ўсё ж таки мы гэта зрабілі. Я падарыў яму здымак. Здымак з 1936 года, бадайжа. Гэта был здымак з газеты варшаўскай, калі князь Монако, яго дзед, прыехаў на вакзал у Варшаву, і яго пераблыталі з прафесарам Варшаўскага універсітэта. А ён ехаў з Варшавы ў Нясвіж на паляванне, на запрашэнне князёў Радзівілаў. Тады быў Альбрехт Радзівіл і яшчэ, здаецца, Мікалай таксама быў. І яны палявалі. І пазней былі публікацыі ў польскай прэсе, што, на жаль, паляванне было неўданым, бо толькі застрэлілі аднаго кабана. Ну, і гэты здымак ёсць, калі ляжыць гэты кабанчык перад імі, парсючок дзікі, да, і яны стаяць усе там вайсковыя, польскія і гэтак далей. Я яму падарыў гэты здымак яго дзеда. Ну і зразумела, гэта было такі, ну, мне падаецца, заўсёды вось трэба ў дыпламаты рабіць такія жэсты. Калісьці я знайшоў архіўныя матэрыялы аб тым, што дзед Леха Качынскага, памёрлага, які загінуў у катастрофе прэзідэнта Польшы, ён працаваў кіраўніком баранавічскай чыгункі. У іх быў там дом. Дарэчы, калі ён яшчэ раней, ён мне сам расказваў гэта, ён быў прэзідэнтам Варшавы, Лех Качынскі. Я калі сустракаўся з ім, ён ездзіў у Беларусь, шукалі гэты дом, яны ж зайшлі пад мурак гэтага дома. І я пазней уже працуючы паслом, калі ён стаў прэзідэнтам, я папрасіў архіў, мы знайшлі матэрыялы, архіўная даведка з чыгункі, здымак яго. І я прыйшоў да прэзідэнта Польшы тут у Бельведер з папачкай і з кнігай пра Баранавіча, зразумел, з кнігай пра Баранавіча, але галоўнае ж былі архіўныя матэрыялы. І я кажу, пане прэзідэнце, ці мога пану прыказаць такі bardzo цікавы архівальны матэрыялы? І прэзідэнт Качынскі адкрывае гэты: «Ты ж мой дзядак!» Так, разумееце, вось такое адразу рэакцыя пазітыўная. Ну, конечно, да. Гэта вось дыпламаты трэба шукаць такія рэчы і сентыментальныя, да, яны ствараюць гэтыя адносіны. Таксама і з князем Монако. Ну, увогуле, пратакол Монако, ён вельмі мне падаецца, самы лепшы пратакол, які сустракаў, гэта Польша і Монако. І кажу гэта не таму, што я знаходжуся ў Польшы. Я працаваў у Францыі, Іспаніі, Партугаліі. Вось менавіта самы лепшы пратакол у Польшы, стасунак да амбасадараў, да дыпламатаў, і самы лепшы пратакол у Монако. Я памятаю, што калі яны запрашаюць на дзень народзінаў князя, гэта нацыянальнае свята, за 2 дні трэба было 5 разоў мяняць вопратку. І гэта нереальна. Па-першае, трэба наняць яе, там ці купіць.
І яны так зрабілі адзін раз памылку, зрабілі так праграму, што на пераапрананне трэба было паўгадзіны, але перапрануцца трэба было у смокінг, а бадай жа, у смокінгі. І гэта было нерэальна. І яны сказалі, мы адмаўляемся, можете ісці на прыём тым, чым былі на папярэднім мерапрыемстве. А так трэба вось менавіта мяняць адзенне. З прэзідэнтам Польшы я ўзгадваю, калі я ўручаў даверчыя лісты, я зовсім быў юнуком, гэта было 29 гадоў, калі я быў прызначаны амбасадарам. І ў прэзідэнцкім палацу я пачаў адразу гаварыць з ім на польскай мове, прадстаўляючы тых, хто пайшоў са мной на цырымонію. І пазней уже ён забірае мяне ў бібліятэку, а там уже размова вядзе толькі амбасадар, памочнік прэзідэнта па знешняй палітыкі, кіраўнік кабінета прэзідэнта, перакладчык быў Алесь Баршэўскі. Пачытайце, гэта вядомы беларускі паэт, які нарадзіўся на Беласточыне. І ён мне кажа: "О, пане амбасадорze, пан так добре mówi po polsku, to nam nie będzie potrzebny tłumacz". А я кажу: "Прабачце, спадар прэзідэнт, а ці хтосьці з вами размаўляў у палацу прэзідэнцкім на беларускай мове?" Ён кажа: "Не". "А ці вы мне дазволіце, каб я з вами размаўляў па-беларуску?" Я сказал: "Так". І там быў Майхроўскі, такі памочнік па знешняй палітыкі. Ён так паёрзаў, бо для яго зразумела было штосьці незразумела, цяжка. Я размаўляў з ім па-беларуску, ён на польскай мове. Нам не хапіла. Калі я сустракаўся з прэзідэнтам Оландам Францыі, я сказаў, што пратакол перад тым, як увесці ў кабінет прэзідэнта, я сказаў, я буду гаварыць на беларускай мове. І пазней сказаў: "Чаму?" Я кажу: "Таму, што вось у нас такая сітуацыя з беларускай мовай. Для мяне вельмі важна падкрэсліць, што ёсць народ, ёсць нацыя". Я размаўляў па-беларуску, а мой саветнік, ён цудоўна валодаў французскай мовай, ён перакладаў мяне ўжо на французскую мову. Так што трэба і беларуская мова, міжнародная мова, і важна падкрэсліваць. І гэта ніколі не з'яўляецца ніякай перашкодай. Я думаю, што вельмі важна сказаць, бо вы беларусы, якія тут жывуць, каб разумелі, у чым я, напрыклад, бачу памылковасць сённяшняй стратэгіі заходніх палітыкаў у адносінах да Беларусі. Я паспрабую гэта намаляваць. Вось калі мы паглядзім гэта як на лінію стратэгіі, да, якая ажыццяўляецца на сённяшні дзень, ці павінна ажыццяўляцца ў адносінах Беларусі. Я бы падзяліў гэта на две часткі. Вось на гэтую маленькую частку і на гэтую вялікую частку. Вось гэта маленькая частка, гэта тактыка, як састаўная частка стратэгіі, з якой нібы павінна выходзіць вся стратэгія. Так вось на сённяшні дзень Захад рэалізуе тактыку, а не стратэгію ў адносінах да Беларусі. Гэта Лукашенко. Можем яго там намаляваць там. Да. Вось яны глядзяць на Лукашенку тактычна. Шчыра скажу, што колькі разоў яны спрабуюць сказаць, што гэта не так, але як дыпламат, разумеючы, што ў дыпламаты не заўсёды кажуць праўду, яны глядзяць на Лукашенку як у 2015 годзе, як на гаранта незалежнасці. І гэта памылковы погляд у адносінах да Лукашэнкі. Ён не з'яўляўся тады, і ён не з'яўляецца сёння, ён уже ніколі не будзе гарантам нашай незалежнасці. Зыходзячы з гэтай ацэнкі, яны лічаць, што Лукашенка не трэба ціснуць, яму не трэба выдаваць ордэр на арэшт, хаця ўжо ўсё падрыхтавана, не трэба ўводзіць больш моцныя санкцыі, не трэба збіваць яго з ног, да? То есть караць уже так, як трэба, каб просто яму альбо ён зышоў, альбо народ паўстаў, альбо атрымаўся такі моцны трыгер унутры краіны. Дэстабілізаваць сітуацыю. Яны глядзяць, што ён ўсё ж такі яшчэ гарант незалежнасці. І ў гэтым яны памыляюцца, таму што Лукашенко першае памрэ. Раней ці пазней. Не, тут уже не пытанне хутчэй ці раней. Гэта фізіялогія. Калісьці мне намеснік міністра замежных спраў Польшы, тут у Варшаве, я быў маладым амбасадарам, сказаў, што праблему Беларусі вырашыць фактор фізіялогіі. Я памятаю, калі он некалькі разоў паўтарыў, сказаў: "Гаспадар міністр". Але вось так думаючы уже сённяшнім, да? То есть так, гэта такі варыянт магчымы, але гэта не значыць, што павінна быць нашай стратэгіяй. Таму я хачу растлумачыць, это не павінна быць нашай стратэгіяй, чакаць, калі ён памрэ. Гэта адбудзецца. Другі фактор гэта Пуцін, да? Калі мы кажам з вами, што Лукашенко адмовіць Пуціну ў выкананні нейкай задачы, якую ён яму ставіць, то хто яго ліквідуе? Пуцін.
ён не абавязкова фізічна, ён можа яго знесці ў 2025 годзе, да? Падчас прызначэння. Ведь ён спрабаваў гэта зрабіць у 2020 годзе. Гэта таксама была і маскоўская гульня. Разумела, што галоўны гулец быў беларускі народ, які выйшаў. Да? Тут Москва пролічылася, яна не разумела, што беларусы былі ўжо просто настолькі пад напружаннем гэтай дурной палітыкі Лукашэнкі, што гатовы былі яго самі знесці. І тут Москва спужалася сама ў гэтай сітуацыі, якую яна дзесьці правакавала. Так вось, альбо так. І вось ваша ўся тактыка пераламалася. У выніку што? Беларусь стане ці так частку Расійскай Федэрацыі, альбо застанецца пад уплывам Расійскай Федэрацыі. Таму я ім кажу, што трэба праводзіць менавіта стратэгію. І як бы пафасна не гучала, беларускі народ – гэта самае галоўнае, што трэба і варта падтрымліваць. А тут уже трэба шукаць розныя элементы. Гэта мяжа, да? Не закрываць, не ствараць Паўночную Карэю. Гэта візы. Гэта стажыроўкі. Увогуле адукацыя. Таму што калі Расія хоча нас пакарыць, яна хоча ментальна нас заваяваць, яна адкрывае стыпендыі, тысячы, а Захад што? 500? І як можна тут параўнаць? Стажыроўкі. Яны вывозяць сярэдні ўзровень сілавых структур, службоўцаў. Яны купляюць беларускіх дзяржслужбоўцаў Расійскай Федэрацыі. Яны робяць усё, каб змяніць нашу ментальнасць. Так вось нам трэба, каб была адкрытая мяжа камунікацыя з ЕС. Нам трэба візы, каб былі камунікацыі з ЕС. Нам трэба стажыроўкі, адукацыя. Нам трэба СМІ. Прабачце, калі ідзе дыскусія, даць Белсату ці не даць Белсату дадатковых 10 мільёнаў, я сказаў на гэтай стратэгічнай платформе, не пра 10 мільёнаў павінна ісці размова, а ў 2-3 разы больш трэба даць грошай Белсату. Бо мы павінны стварыць такі прадукт, які пераможа разам узятыя Беларусі 1, ОНТ, СТВ і гэтак далей. Паглядзіце карцінку. Людзі вельмі часта купляюць карцінку. Мы же любім прыгожае, да? Калі ты ўключаеш тэлебачанне і бачыш прыгожую карцінку, ты ўсё ж такі пачнеш нават глядзець. Ну, азаронка, хутчэй за ўсё, выключыш, да? Але, не хутчэй, а выключыш, напэўна, да? Але карцінку нейкую, і тебе будуць падсвядома закладваць праз гэтую прыгожую карцінку тое, што ім трэба. Так нашая карцінка, бо ў нас змест справядлівы, у нас змест праўдзівы, а карцінка павінна быць вау. Это павінна работаць камеры, космас, вядучыя, гэта павінна быць дынамічна. Таму павінен быць моцны канал, моцныя сродкі масавай інфармацыі. Толькі тады мы можам мець уплыў на грамадства ўнутры краіны. Бо па сацыялагічных дадзеных амерыканскіх апошніх 66, я чулі гэту слово, лічбу 66 беларусаў выступаюць за дэмакратыю ў Беларусі. 25% не акрэслілася. Так што Лукашенко, колькі б нам не расказваў, нават пра гэтыя выбары ў КР, Лукашенко, ён у меншасці, ты ў меншасці. Ну, гэта так. Гэта праўда. Людзі не змянілі падыхода. Толькі пытанне дэматываванасці, так. Нам важна гэта падтрымаць, каб нас не зрабілі Паўночную Карэю, не зачынілі нас за межамі, і каб у выніку не зрабілі Расійскую Федэрацыю.